Ну і гэтую вельмі патрыятычную тэму прапаную падтрымаць песні. Не проста песні, а новым кліпам гурта «Дзецюкі», які быў апублікаваны на Ютубе літаральна ўчора. Песня таксама пра тое, што яднае беларусаў. Больш няма трывогі, мы ляцім наўстрым. Шлях адзін да перамогі, мы на ім стаім. Мару, што была ў палоне, не стрымаць нічым. Пагоня, пагоня, пагоня ў сэрцы маім. Праз гады і перашкоды верай мы гарым. Гэта сэрца насалода, гэта нас усім. Наша песня нас бароніць і гучыць як гімн. Пагоня, пагоня, пагоня ў сэрцы маім. Пагоня ў сэрцы маім, гэта быў фрагмент новага кліпа гурта «Дзецюкі». І побач з намі, гляньце, Алесь Дзянісаў. Вітаю, Алесь, віншую з новым кліпам. І адразу пытанне, чым жыве твой гурт, чым займаліся апошнім часам? Ну, мы рыхтуем новую программу. Ну, в сэнсе, не новую программу, я думаю, что это все выльется в новый альбом. І вот одна з песен была прэзентавана ўчора ўвечары, а сёння, дарэчы, карыстаючыся сітуацыяй, хочу сказаць, што выйдзе такая как бы мінусоўка ці караоке-версія, якую можна будзе спяваць у пабах. Пагоню можна будзе спяваць у пабах, так? Вот это называется. Вот сапраўдны клопат прафанаў, то бок не проста прыйшоў на канцэрт, а яшчэ можна і за куфлем чаго-небудзь смачнога спяваць. Да мы самі для сябе гэта зрабілі, а там гэта спадабаецца, падхопяць гэтыя людзі, я не ведаю. А мы будзем спяваць, а нашы сябры будуць. А каб думацца пра тое, што ці будуць, ці не будуць, ну тады ўвогуле нічога не трэба рабіць. Сапраўдны панк заўсёды скептычна ставіцца да ўсяго. Слухай, ну а вось творчасць... Я вось хацела запытацца, што ваша творчасць, яна звязаная з беларускай гісторыяй, беларускай ідэнтычнасцю. А вось ці ёсць сярод вашых прыхільнікаў замежнікі? І як яны ўвогуле ставяцца да беларускага фолк-панку? Ну, не так шмат як бы фолк-панковых гуртоў, насамрэч, у Беларусі. Ёсць яшчэ там все Крейзі, Курвадзікі, там, ну, і так далей, но яны играюць больш такі ариш-панк. Ну, это все таксама фолк-панк. Ну, разумееце, панк-року, но насамрэч няма нацыянальнасцяў. Мы себе, ну, у нас ідэнтыфікацыя беларуская, мы спяваем по-беларуску, а у нас шмат песен по гісторыі Беларусі, той альтэрнатыўнай, ці, не ведаю, я не кажу, што яна правільная, яна проста іншая, чым у сённяшняй улады. І, разумееце, яшчэ раз паўторюся, што ў панк-року няма нацыянальнасцяў. Там ёсць, ну, то бок ніхто не глядзіць, хто ты, беларус, там, паляк, не ведаю, австраліец. То бок прыхільнікі, замежнікі ёсць? Ну, конечно, ёсць. Ну, мы ў Польшы, мы так неяк палічылі, што у нас у Польшы было больш канцэртаў, чым у Беларусі. Вот вам як прыклад. Дарэчы, пра канцэрты. У нас кліп сёння быў, да, мы яшчэ паглядзім яго. Там выкарыстоўваецца шмат здымак нейкага канцэрта. То бок кожны ваш слухач можа стаць пры жаданні вось так вот хоба, часткае мастацтва кліпа. Ну, мы папярэдзілі, таму што мы, як бы, экстрэмісцкае фармаванне, не мы сябе гэту медальку вешалі, а так яны захацелі, там наверху ім лепей відаць. Ну, яны лепей разумеюць, напэўна. Ну, мы папярэдзілі, што мы здымаем, ну, я не ведаю, но это все люди были, и поляки, и белорусы, якія, я думаю, что в ближайший час у Беларусь не збираются, тому наше сумление чистое. Такие сидят, глядят, гляди, вон я, а вон шведка. Ну, и классно, ну, у тым і ёсць жыццё, як бы... Так, а може, хто хоче прийти і зняться у кліпі, то кастинг треба пройти. Ці там кастинг ёсць? Не, ну, гэта кліп такі спонтанны, у некім сэнсе, это канцэртны кліп, такія рэчы робяцца, ну, гэта вельмі складана, і дзякуй хлопцам усім, не буду называць прозвішчы, таму што, ну, ва ўсіх ёсць как бы бацькі, родныя, блізкія там у Беларусі,
Вось, і просто не буду называць імёнаў. Па гэтай же прычыне прывітання ўсім, хто здымаўся. У нашага гурта ёсць яшчэ два кліпы, якія просто не могуць выйсці. І таму я кажу хлопцам усім, хто в Беларусі, мы пра вас памятаем, тым сэнсе гэтыя кліпы не выйдуць, каб вас не падстаўляць. Ну, бліжэйшы, ну, не ведаю, калі-небудзь яны выйдуць, напэўна. А може, ви плануєте новий кліп, новий диск? Які у вас плани? Ну, я вже казав, що, хутчэй за все, вот буде, ну, зараз вот як готується новий альбом потиху. Ну, ми якби ніколи не ставим какие-то задачи. Просто вот зараз прийшло, пішли ніякі пісні, значить, ого, ну, значить, треба... Вот... Ну, продюсер же дедлайн нейкі ставіць, то калі будзе? Калі чакаць Слухайте, нового? наш продюсер Петр Дуданович, ён складана падобны на продюсера. Ось. Ми, ну, якби, ну, не комерційний гурт, тому, ну, розумієте, коли продюсер стоїть на мерчі і починає потім його роздавати, то це так собі продюсерство. Слухай, це ще, до речі, про тематику творчості. 20-й прям бум був такий, ось, у 20-му, ну, який бум, у 20-му годі був який бум, здається, там, білоруськості, всього такого, історія, білоруські пісні, кліпи, няміга по-білоруську, все по-білоруську, Шаркунова по-білоруську. Ось, да. А що зараз? Чим тепер живе білоруська музика? Трошки не так стало. Де? Ну, от і там, і тут. Ти ж ведаєш. Ну, то, що там відбувається, я ведаю, що там засталося шмат добрих, класних музиків, ну, у різних стилях. Як вони зможуть зараз зреалізуватися, я не ведаю. Ну, який-нибудь там метал, это довольно легко, ці какая-нибудь електронна музика, там, де нема соціальних тематів, там, де нема текстів, наприклад, ну, чому б гэтаму не развівацца. Я не бачу праблему ў гэтым. Іншая справа, што, ну, у любым выпадку у няволі цяжка нараджаць штосьці вольнае і свабоднае. Вот так я вам скажу. Калі табе на горло надавілі, а я ведаю, мне один раз один человек в маске стал на горло коленом и сказал: я тебя буду убивать. Ну, разумеете, у таких умовах тяжко как бы, ну, как бы адчуваць себя свободным и тяжко штосьці ствараць. Ну, прынамсі мне. А вось тут у эміграцыі, вось тут у эміграцыі, як тут музыкі жывуць? Ну, тут свои проблемы. Ну, як музыкі жывуць? Усе по-рознаму жывуць. Ну, Што пяюць? А? Пра што пяюць? Ну, послухайте. Про Радима. Я ж не энциклопедия, не Google. То де, калі можна А де вас паслухаць? так можна в ближайший час побачити? І коли концерт буде, може, нейкі? Ну, вот клип здымаўся на Пшеходні, это один со сквотаў анархических, ну, не только анархических, ну, просто панковых сквотаў Варшавы. Их усяго так, в принципе, 3: Ада, Пшиха и Сирена. Вот на Сирене не так давно был, например, концерт Стаса Почобута с гуртом Тарен. Это было для меня вельми важная такая подея. Ну, и мы так само часто выступаем на каких-то маленьких пляцоўках, маленьких клубах, сквотах. А калі казаць для широкой публики, то мы будем играть на Грай. Это, не памятаю, 5 ці 6 вересня. И на Тутацы пару дзён таму літаральна сказалі, што мы граем таксама. Да рэчы, на гэта фестывале заўсёды прыязджалі людзей з Беларусі, але вось як яно табе тут, творцу, беларускаму творцу, которому хацелася, пэўна, выступіць і ў Менску, і Віцебску, і в іншых месцах, ці адчуваецца ў эміграцыі вось гэта нейкая адарванасць ад сваёй аўдыторыі, скажам, ад сваіх людзей? Ці адчуваюцца ўвогуле адарванасці, сувязі захоўваюцца? Ну, гэта вельмі філасофскае пытанне, на яго доўга і цяжка адказваецца. У нас 10 хвілінаў, як мне сказалі. Таму я могу сказаць, што, ну, па-першае, большасць маіх сяброў ці сядзелі, ці выехалі. Вось і ўсё. Ну, то бок, а тыя, которые сядзелі, большасць выехала. Ну, значит, і моя Беларусь выехала сюды. Моя Гародня сюды выехала, хотя яна в основном в Белостоку осела, конечно. Но хотя и Градзенских, и тут в Варшаве хапае.
То бок твоя Беларусь это там, дзе ты зараз, дзе твае сябры. Ну, слухайте, Пагоня ў сэрцы маім. да, пагоня ў сэрца маім. Як ты адчуваеш, так оно і ёсць. Мне все равно, в принципе, мне все равно, где жить. Просто там засталась мать, там засталось мое детинство. Там застались добрые люди. И я про всех их памятаю. Мне их бракуе, мне их не хапае. Жить увесь час только одними успоминами, так можно просто... Я и так часто трапляю у нейкія дэпрэсіі, і таму трэба старацца просто жыць. Само жыццё кажа, жыві і рабі. І вот тым, што ты робіш нешта, напэўна, в гэтым і ёсць выхад з гэтай дэпрэсіі і разумення таго, што нас вырвалі. Добра, Алесю, я хочу тобі пожадаць творчых поспехаў, таму што, ведаеш, вось, калі ты і іншыя нашы беларускія музыкі, вы перадолеваеце свой гэты боль унутраны, пішаце для нас, спяваеце для нас. Мы прыходзім да вас на канцэрты, і мы тут разам, і мы неяк можам перадолець гэта жыццё, пражываць яго, трошкі больш І шчасліва. адчуваеце Беларусь разам, так. Да, і пераходзім, дзякуй вялізна, Алесь, яшчэ раз, пераходзім да навін з будучыні, якія нам, як заўсёды, раскажа Вольга Старасціна.